Нашу гутарку пра адукацыйную няроўнасць я хацеў бы пачаць з вядомай карцінкі, якую вы маглі бачыць у інтэрнэце. На ёй 3 чалавекі стаяць на скрынях каля плота, а за плотам ідзе бейсбол. На левай палове карцінкі у кожнага чалавека па адной скрыні. І калі самы высокі чалавек стаіць на скрыні і ён надта высока над плотам, то самы нізкі чалавек, калі стаіць на скрыні, ўсё роўна не бачыць, што адбываецца на стадыёне. На правай палове у самага высокага чалавека скрыні ўжо няма. Але гэта не замінае яму бачыць тое, што адбываецца на стадыёне. А ў самага нізкага чалавека ўжо 2 скрыні. І дзякуючы гэтаму ён можа глядзець бейсбол. Левая палова карцінкі называецца роўнасць. Правая – справядлівасць. Нас цікавіць, чым істотна адрозніваюцца механізмы, адлюстраваныя на гэтых карцінках. Давайте паразважаем, як склалася сітуацыя на левай палове. 3 чалавекі ішлі ўздоўж плота, і самы высокі з іх убачыў, што на стадыёне ідзе бейсбол, бо яго больш нізкія сябры не маглі нічога бачыць, нават калі б надта хацелі. Яны азірнуліся навокал і знайшлі 3 скрыні, якія прыцягнулі пад плот. Ці гэтыя скрыні знаходзіліся там першапачаткова. Нас гэта не цікавіць. Пасля кожны з гэтых людзей ускараскаўся на сваю скрыню. Гэтую сітуацыю мы можам назваць кожны сам за сябе. Што павінна было здарыцца, каб склалася сітуацыя як на правай палове? Тыя ж 3 чалавекі, той жа плот, той жа бейсбол, тыя ж 3 скрыні. Адрозненні пачынаюцца ў той момант, калі сябры пачынаюць размяркоўваць гэтыя скрыні паміж сабой. Так, самы высокі чалавек можа азірнуцца навокал і падумаць, ці ёсць нехта сярод гэтых людзей, каму скрыня больш патрэбная, чым яму самому. Гутарка не ідзе аб тым, каб адмовіцца ад сваёй законнай скрыні. Не, сутнасць тым, каб увогуле не браць сабе скрыню, калі яна табе не патрэбная. Гэтую сітуацыю мы можам назваць грамадская дамова. Хачу звярнуць увагу, што для дасягнення сітуацыі на правай палове існуюць і іншыя спосабы. Так, мы маглі цалкам разбурыць плот, зрабіць яго празрыстым ці, напрыклад, разбурыць толькі ў тым месцы, дзе стаіць нізкі чалавек. Другі варыянт – мы маглі накіраваць нізкага чалавека, каб ён сам знайшоў сабе дадатковую скрыню, калі яна яму патрэбная. Трэці варыянт – мы маглі прымусіць нізкага чалавека вырасці ці прышыць яму больш доўгія ногі. Гэтая карцінка гаворыць нам аб тым, што не трэба нешта разбураць, не трэба змяняць самога чалавека, каб дасягнуць сацыяльнай справядлівасці. Дастаткова толькі азірнуцца навокал і зразумець, як размеркаваны рэсурсы ў нашым грамадстве. Адсюль вынікаюць 2 важныя высновы. Па-першае, мы мусім ведаць, з каго, з якіх грамадзян складаецца наша грамадства, якія ў іх асаблівасці і патрэбы. У гэтым нам павінны дапамагаць статыстыка і навука. Па-другое, мы мусім ведаць, якія рэсурсы ёсць у нашым грамадстве, а таксама як яны размяркоўваюцца. У гэтым нам павінна дапамагаць празрыстае функцыянаванне грамадскіх інстытутаў. Канцэпцыя сацыяльнай справядлівасці не кажа нам, што мы мусім прымушаць кожнага чалавека глядзець бейсбол, але мы мусім зрабіць такім чынам, каб у яго была такая магчымасць, а ён сам будзе вырашаць, скарыстацца гэтай магчымасцю ці не. Мы не можам абавязаць усіх людзей скарыстацца сацыяльным ліфтам, але мы павінны пераканацца, што кожны мае магчымасць гэтым ліфтам скарыстацца. Сацыяльны ліфт – гэта механізм, часцей за ўсё нейкі інстытут, які дапамагае кожнаму чалавеку дасягнуць поспеху незалежна ад яго паходжання. У розныя часы ў гісторыі чалавецтва сацыяльным ліфтам з'яўляліся розныя інстытуты. Так, напрыклад, за савецкім часам служба ў войску была вельмі прэстыжнай. Чаму? Ажно да 1974 года вясковыя жыхары не мелі пашпартоў, а гэта значыць, што не мелі права свабодна перамяшчацца па тэрыторыі Савецкага Саюза, а таксама не мелі шэрагу іншых правоў. Яны маглі выязджаць з вёскі ў выключных выпадках і толькі з асабістага дазволу старшыні. У дадзеных абставінах трапіць у войска гэта была сапраўдная ўдача. Гэта значыць, што ты мог служыць недзе далёка ад таго месца, дзе ты сам нарадзіўся.
Пасля таго, як ты скончыў службу, ты атрымліваў дакумент, які дазваляў табе перамяшчацца па ўсёй тэрыторыі Савецкага Саюза. А калі ты заставаўся служыць у войску, то мог перамяшчацца па ўсёй тэрыторыі краіны за кошт дзяржавы, зусім як нейкі заможны гараджанін. З прычыны адсутнасці пашпартоў сацыяльным ліфтам з'яўлялася і адукацыя. Ты мог нарадзіцца ў нейкай вёсцы, напрыклад, у Мінскай вобласці, паступіць у Віцебск у ветэрынарную акадэмію і пасля атрымаць размеркаванне ў далёкую Савецкую Рэспубліку. Гэта тая магчымасць, якой не было ў большасці сельскага насельніцтва Савецкага Саюза. Сацыяльны ліфт – гэта з'ява вельмі абумоўленая культурна, гістарычна і палітычна. Гэта значыць, што механізм, які з'яўляўся сацыяльным ліфтам у адным грамадстве, можа быць абсалютна неэфектыўным у другім грамадстве ці ў гэтым жа грамадстве, але ў іншы час. Адным з самых эфектыўных сацыяльных ліфтаў у сучаснай Беларусі і па ўсім свеце з'яўляецца сфера інфармацыйных тэхналогій. Незалежна ад паходжання, веравызнання, расы, полу, нацыянальнасці, ты можаш паспрабаваць стаць праграмістам і дасягнуць у гэтым некаторых вышынь. На жаль, адукацыя страціла свае пазіцыі ў якасці сацыяльнага ліфта, але пра гэта мы пагутарым асобна. З прыведзеных прыкладаў мы можам вывесці, што сацыяльны ліфт дапамагае людзям атрымліваць магчымасці, якіх яны былі пазбаўленыя. Ён не павінен шукаць і ліквідаваць прычыны няроўнасці. Строга кажучы, сацыяльны ліфт павінен ліквідаваць няроўнасць незалежна ад прычын яе ўзнікнення. Адпаведна, сацыяльна справядлівым можа лічыцца грамадства не толькі дзе цалкам адсутнічаюць бар'еры і няроўнасць, але тое, дзе сацыяльныя ліфты эфектыўна іх кампенсуюць. І наадварот, калі ў грамадстве існуе няроўнасць, існуюць сацыяльныя ліфты, але яны часова не працуюць, то такое грамадства мы не можам назваць справядлівым.